Надышла эпоха, калі ў кожнага ў кішэні ёсць смартфон ці іншы гаджет, які выконвае ролю дарагой камеры. Дык чаму вы не чулі пра гэта раней? Адказ просты. Істота занадта далёка. Зараз гэтая здань памерам з пазногаць, растлумачыў адзін з жыхароў. Проста паднясіце мізінец да неба і ўявіце, што там плыве нешта размерам з пазногаць. Эксперт па фатаграфіі растлумачыў, што большасць камер тэлефонаў не вельмі добрая для здымак чагосьці такога маленькага на адлегласці, асабліва на фоне яркага неба. У выніку большасць здымкаў, якія трапілі ў сацыяльныя сеткі, дэманструюць расплывістую пляму на фоне яркага неба. Ноччу вынікі яшчэ горшыя, у лепшым выпадку фіксуецца круг святла. У горшым проста нейкая пляма на фоне неба. Метэаролагі, астраномы і аматары паветраных з'яў сапраўды палічылі гэтае стварэнне выкрутам святла.